Не. Баюся не таго, што падзівіцца коса, нават не ведаю, што горш, як незадаволена растапырвае ноздры ці ўключэнне манетызацыі галаўнога мозгу. Мінулага разу ці то сапраўды забыў, дзе адключэнне кнопка, ці то дзёрнуў лішнюю стопку, але думаў, што дакажа, што хтосьці там ягонага не варты нават аступка. Запамятаваў, мабыць, што не адключаны канал тэлепатыі. Вы б на ранак яго разгублены выгляд бачылі. Ахвяра амбіцый, а носам круціць ад аднаго слова гарантыі. У мае планы не ўваходзіць загінуць смерцю мужных. Перспектыва братэрскай магілы прываблівае, скажу адкрыта, не дужа. Валер'янка ў таблетках ці ў кроплях прытармозіць дзейнасць мозгу. Ён мяне яшчэ не бачыў злоснай. Мне не да славы і жартаў, не на часе і мары. Турбуюся за кожнае з паўшар'яў. Вечарэе сёлета па-асабліваму. Радуе без. Так і быць раскажу. Нібы памылкова падкінулі слова «тэлекінез». Дык на парадку мінулага тыдня была эзатэрыка і яе лікбез. Я не жартую. Усё ўсур'ёз. На адлегласці думкі чытала. Потым была абкатка тэлепатычных каналаў. Хто б яшчэ падказаў, дзе шлагбаум. Дык і гэтага выяўляецца мала. Сёння, наколькі я разбіраюся ў медыцыне, праціраў трэцяе вока. Не ў час сну.